Усім прывітанне, гэта «Культурная сядзіба», супольны праект Еўрарадыё і «Арт-сядзібы». Як заўжды, з намі на сувязі мой сувядоўца Алексей Сапрыкін. Прывітанне, Алексей. Прывітанне, Павел. Я, на жаль, вас пакуль не бачу, але толькі чую. Таму, может быть, не гэту праблему можна будзе вырашыць. Ладно, но зато мы тебя бачым, Алексей. Спадзяюся, что наши гледачы таксама цябе бачаць. Ну і бліжэй да тэмы нашай сённяшняй 64 уже праграмы «Культурная сядзіба». Сёння мы будзем размаўляць пра сексуальную адукацыю беларусаў, і у студыі Еўрарадыё Аліна Сельвясюк, заснавальніца і адна з арганізатарак, как это называется, Беларусь Sex Education Day. Sex Education Day. Прывітанне, Аліна. Привет. Мне здаецца, что я слово «секс» сказаў за хвіліну больш, чым за папярэдні. Першае, Паша, ты сказал не секс, а секс. Секс. А мне здаецца, что это норма. Ну, знаешь, як спытаем. Алина, як правильно казаць все-таки, секс ці секс? По-беларуску ці по-руску, Алексей? Я думаю, что правильно казаць секс. Ну, по-беларуску, ну давайте и на то, и на то, у нас двухмоўная краіна. Но справа тым, что мне здаецца, что ўсё ж таки ў беларускай мове норма секс. Я вот памятаю, что про гэта былі дэбаты, «Наша Ніва» нешта высвятляла ў Акадэміі навук. А мы не кажам же не Тарашкевіца і наркамак, это ж мы пишем. Не, ну, напісанне, ну. А напісанне секс, дакладна, праз е. У беларусаў секс праз е, як у рускіх. Ці ты хацеў адрознівацца і займацца сексам праз э? Не, ну секс по-беларуску, ну, мы не абмяркоўвалі, я думаю, Аліна таксама можа нешта нам распавесці про гэта. Аліна, вы абмяркоўвалі калі-нибудь, гэта ўжо быў чацвёрты Sex Education Day у Мінску, вы абмяркоўвалі, як увогуле вымаўляць, прамаўляць, ці ўсё ж таки больш надзённым і больш прыкладным рэчам былі прысвечаныя лекцыі? Ну, лекции по тому, как правильно произносится слово «секс», точно не было. Была лекция, мне кажется, такого плана, на другой проблемы, о том, что, в принципе, люди не могут секс назвать сексом, а используют для этого другие слова. Вот, поэтому я могу сказать с той точки зрения, что у людей просто есть проблемы с произношением этого слова, а как оно правильно, ну, каждый решает для себя. Хочешь секс, хочешь секс, а как угодно. Сябры, вось, ну, тэма ўсё ж таки такая, ну, шчапяцільная, і тое, што мы зараз тут 5 хвілін разважаем, як правильно казаць, праз э ці праз е, таксама, мне здаецца, сведчыць пра тое, што ну, у беларускім грамадстве ёсць пэўныя праблемы не тое каб з размовай пра, але з названнем нават. Что увогуле, Аліна, на вашым фестывалі так больш за ўсё увагі прыцягвала у наведнікаў вашего фестываля? Якія пытанні звязаны з сексом? Ну, я начну с того, что вот перед четвертым фестивалем я решила устроить опрос и понять, о каких ответов хочется вообще людям, что они хотят услышать. Так вот, посредством опроса анонимного я узнала, что это новые знания. Знания, новые знания. То есть около 127 человек, которые прошли регистрацию, ответили мне в подобном ключе. То есть там не было какого-то момента, например, проработать психологическую травму либо разобраться с каким-то там, с какой-то ситуацией из детства. Там просто было новое знание, и я поняла, что так вообще нет понимания, чего они хотят узнать в этой теме. И у людей, мне кажется, есть острые и болезненные вопросы, но они пока стесняются и боятся рассказывать. Поэтому ну, все, что я не пробовала делать, разные лекции, они все были актуальны. Не было такой, которая прям никому не пришлась по вкусу. Слухайте, ну я б зрабіў іншыя высновы. Людзі хочуць развівацца. Людзі нешта ведаюць пра секс, пра сексуальнасць, але разумеюць, што тэма гэта бязмежная, і хочуць новых ведаў. Ну гэта ж круто. А калі ў іх няма траўмаў, Пра якія яны хочуць паразмаўляць, так за іх можна толькі парадавацца, ну сур'ёзна. Не, ну это классно, но мне кажется, они просто даже не могут обобщить те знания, которые у них есть, и структурировать их, чтобы понять, какая следующая ступенька должна быть и в чем они должны развиваться. Вот в чем еще проблема тут может быть зарыта. Не только, как вы рассказываете, нет, это все классно, может быть, так и есть, может, все у нас счастливые и довольны, и делают все классно, и получают только удовольствие, я же тоже не спорю, но то, о чем я рассказываю, тоже имеет место быть. Сябры, мы ў жывым эфіры, пачакай, Алексей, нагадаю, что мы ў жывым эфіры, можна задаваць пытанні, можна дзяліцца сваім досведам, але лепш, можа, не. Я не психолог и не гинеколог и не кто-то еще, я организатор. І ніхто ў гэтым стрыме таксама не падпрацоўвае, не прамышляе. Алина, что вы арганізатарка гэтага фестывалю цудоўнага, на мою думку. У мяне два пытання, але хочу спачатку задаць одно, каб вы адказалі, і потым пасля ваша адказу уже другое пытанне. Вось такое дзіўнае, может быть, на першы погляд пытанне: дзеля чаго увогуле робіцца Sex Education Day і дзеля чаго увогуле патрэбна нам всем сексуальная адукацыя? На своем фестивале, чтобы не отвечать на этот вопрос, я сделала целую лекцию, и пришел специальный спикер, который рассказал, зачем нам нужен секс-просвет. Ну, да, это. Давай вось тезисно, может быть, в пяти там пунктах. Вы слухали гэтую лекцию? Конечно. Круто, значит, можете пераказаць. Я могу сказать, что зачем нужен секс-просвет, что это вообще такое, это новое знание. Для любого человека, который хочет думать, хочет развиваться, хочет лучше понимать себя, это просто необходимость. Как-то пошире дать ответ: элементарно, чтобы сократить число случаев заболеваний, насилия, каких-то ситуаций неприятных, чтобы просто ограничить или дать знание людям, что это ненормально, если в отношении вас что-то такое происходит, или наоборот, если люди чего-то боятся, сказать им, что это нормально. То есть просто разрешить людям быть самим, каждому самим собой. Получается, что для этого. Атрымліваецца, что гэтая тэма, яна дагэтуль табуяваная ў беларускім грамадстве, і, ну, як бы праблемы, калі яны ёсць, і усведамленне праблем, яно адбываецца, калі людзі пачынаюць іх абмяркоўваць, да, паміж сабой ці нават самі рэфлексаваць нейкім чынам. А пакуль гэта не пачынаецца, то усе праблемы застаюцца ўнутры чалавека не вырашаныя, праводзіць у выніку да нейкай, да, дысгармоніі і няшчасця. А ў Беларусі мы Тады вось, зыходзячы з адказу Аліны, другое пытанне: то бок, як я зразумеў, что Sex Education Day і увогуле сексуальная адукацыя, як секс-прасвет Аліна назвала, гэта не толькі пра, дакладней, наадварот, то бок рэпрадуктыўная функцыя чалавека — гэта не пра Sex Education Day. Так, я правильно? Ну, на мой погляд, так, таму что гэта раней, магчыма, была адна з такіх функцый, якую дадавалі вось, ну, да рэпрадуктыўнай сістэмы. А зараз, мне падаецца, гэта штосьці больш, ну, калі чалавек пачаў, я так плавно перайшла на беларускую мову. Складана. Цудоўна. Да. Цудоўна. Калі чалавек пачынае сябе вывучаць, ён разумее, што гэта не толькі фізіялагічная асаблівасць, гэта нешта большее, гэта пра пачуцці, пра эмоцыі, гэта пра самого сябе. Я, наверное, сейчас непонятно говорю, когда делаю акцент на самого себя, потому что мне кажется, что есть какой-то такой большой кусок, который я не могу описать словами, чтобы вам доступно объяснить, что у меня это лично значит. Вот, Можна тады я скажу? Да. Вось, пра што я вось пачаў зараз думаць і чаму мы, мне здаецца, выбралі такую тэму для культурнай сядзібы, бо мы як бы размаўляем пра культуру, і вось Sex Education Day вось выдатна, мне здаецца, падыходзіць под гэтае паняцце культуры і, як сказала Аліна, самакапанні ці вось поглядзе у самога сябе. А з пункту гледжання нейкіх грамадскіх і культурных не то что кодаў, а можа быть, заведёнак, якія вось цяпер у сучасным свеце пануюць. То бок тут і, я думаю, харасмент можна закрануць, тут можна закрануць і розныя пратэсты супраць там абортаў у Польшчы, так, тут можна закрануць пэўнай ступені, что-то яшчэ. Да шмат чаго можна закрануць. Шмат чаго, ты так. закранай. Згодна. Ты не пералічай. Так давайте закранем, я вось до этой і вёл. Ну, мне здаецца, што беларускае грамадства, яно толькі пачынае абмяркоўваць тое, што звязана з харасментам. У нас гэтая плынь заходняя, ну, памятаеце, якія былі скандалы з MeToo, да? Мне здаецца, што это ўсё прайшло мимо нас. Я Ну, могу MeToo, это же был 2015. Вот именно, гэта было даўным-даўно, гэта там працягвалася, гэта рабіліся нейкія высновы з гэтага, нейкім чынам змянялася грамадства. Мне здаецца, што ў Беларусі нічога не адбылося, просто нічога. Ну, мы чулі, што недзе там ёсць нейкі MeToo, нейкая колькасць актывістак збольшага, я нават не ведаю, ці былі актывісты там, спадзяюся, што былі, яны таксама спрабавалі акцэнтаваць на гэтую праблему ў беларускім грамадстве, да, што хатні гвалт ёсць, што ёсць вось гэты прымус, схільнасць карыстацца сваім становішчам дзеля таго, каб неяк людзей, залежных ад цябе, схіліць да сексу. Але што змянілася ў беларускім грамадстве? Нічога. Мне здаецца, што мы просто яшчэ не на тым узроўні, на якім можна разбірацца з праблемамі там вот, ну, наступнага парадку. Мне здаецца, мы на тым узроўні, каб просто пачаць слова «секс» нормально гаварыць у размовах адно з адным, Ну, там абмяркоўваць іх і так далей. Ну, Москва не сразу строилась. Мне кажется, на мой взгляд, во-первых, у нас уже с этим есть подвижки, и что-то происходит, и причем происходит это в хороший бок. И что я лично бы добавила, это про самоценность. Пока люди не научатся себя сами ценить, ни о каком движении вперед не может быть речи. То есть, если тебе самому на себя наплевать, то почему остальные должны о тебе заботиться? То есть, если в твой адрес совершается домашнее насилие, например, так будь добр, начни с того, чтобы даже не говори, а обратись за анонимной помощью, как-то помоги себе сам. Вот от этого, пока у нас, мне кажется, не начнут люди отталкиваться, мы будем очень медленно ползти. Но как только люди начнут понимать, что они важны и важны для себя, то мы прям вот ракеты вперед полетим. А прычына там, мне здаецца, яна больш глобальная ўсяго это становішча. Сэнс у тым, што беларусы цярпілы, і як і ў шмат якіх іншых сферах, у сексуальнай сферы вось гэта таксама пануе. Ну, типа, гэта неяк недобра, ну, нейкі гвалт нешта задавальненне не шмат там не прыносіць, а можа, нават і наадварот, неяк гэта адбываецца, ну, без абсалютна нават намёку на задавальненне. Ну, можа, так і трэба, ну, это ж что-то это такое, пра што мы, можа, і не трэба размаўляць там і так далей, і ўсё застаецца так, як яно ёсць. Ну вось чатыры. Ну, скажи, Алексей. А да, то бок, ну, як я зразумеў, сексуальная адукацыя ну, правакуе нейкія змены у, напэўна, ментальнасці чалавека і у свядомасці чалавека у лепшы бок ці ў горшы бок, ну, які-небудзь бок. А якія вось канкрэтна, Аліна, можешь сказать? То бок это самакаштоўнасць, вартасць сябе, что яшчэ? Я могу сказать, что секс есть в нашей жизни, и этого нельзя отрицать, но при этом тема табуирована. То есть то, что естественно, то, что у нас есть, оно под запретом. Нет, то, я кажу про вот сексуальную адукацыю. Калі чалавек пачне займацца сексуальнай адукацыяй, вывучаць там, тэорыю, практыкавацца, не Это была ведаю, подводка. хадзіць да лекараў, што будзе адбывацца з гэтым чалавекам у культурным плане? Да он В станет каком роде? свободнее, станет увереннее, разрешит полагаться на себя. Станешь счастливее, мне Ну, мне кажется, еще приоритеты начнет выставлять по отношению от себя, точнее, нет, к себе, а не от себя. Вот, то есть начнет ориентироваться на себя. Ну вось я хацеў запытацца, я хочу, каб вы зразумелі, шаноўныя гледачы, чаму мы адно аднаго ўвесь час перабіваем: таму што ўсе па зумах, ну і вось такая складана, да, зразумець, хто што хоча сказаць. Вось, ну але цярпіце. Мы ж беларусы. Ну так, Аліна, 4 вось Sex Education Day прайшло. Мне здаецца, што год таму прайшоў недзе першым, можна крыху больш. Змены якія-небудзь вы заўважаеце? Вось ці робіцца больш людзей, ці робіцца менш людзей, ці ёсць, я не ведаю, людзі, якія наведалі ўсе чатыры мерапрыемствы, але так нічога і не зразумелі? Ну нет. Мне кажется, люди, которые наведалі все четыре мерапрыемствы, ну, ёсць, это мои сябры. А вообще аудитория только расширяется. Я помню, я провела первый фестиваль и посмотрела, вот в режиме онлайн подключилось около 1000 человек. И это было без рекламы, без какого-то там рассказа СМИ о нас. Вот у нас тогда по факту было только интервью с вами, и все. О, это магічнае інтэрв'ю на Еўрарадыё, конечно ж, привело 1000 человек на Больше ничего. Вось. И, ну, после этого, ну, и я как-то так думаю, посмотрела 1000 человек, ничего я не получила от них. Я имею в виду, никто мне не сказал плохо, что это было, никто не сказал, что это было хорошо. Я думаю, блин, это было, наверное, никак. Вообще, а зачем я тогда делала? Ну, фидбэку ніякага. Да, не, ну, совершенно нет. Я потом делаю второй фестиваль, думаю, ну, окей, классно, появилась возможность, я понимаю, что желание у меня есть, оно не прекратилось после первого фестиваля. Я уже подхожу немножко серьезнее, у нас появилась возможность записать видео, то есть сделать все, что мы делали в прошлый раз, но более классно, более качественно мы делаем. И тут уже немножко люди начинают подтягиваться. Я смотрю, что аудитория даже в социальных сетях начинает медленно расти. А потом я начинаю через Инстаграм делать всякие опросы, и там поначалу, ну вот элементарно пальцем кликать в сторис, там отвечать: для тебя это нормально, ненормально, классно, не классно. И я замечаю, что люди вовлекаются в эту игру. Но сначала как-то было, наверное, волнительно и стыдно, может быть. А тут все, появляется интерес, и я начинаю получать, в принципе, информацию о том, где у людей, о чем у них есть информация, о чем у них нет информации, как-то вот так вот логически составлять следующий фестиваль, из чего он должен состоять, какие лекции, каких спикеров можно приглашать. На третьем фестивале у меня был такой забавный фидбэк, когда некоторые мои друзья стали подписываться на аккаунт, потому что они сказали мне, что не поверили, что вообще этот проект сможет просуществовать. И потом они подписались, говорят: «Классно». Говорит, ну, я признаю, что я был тогда не прав, поэтому ты делаешь большое дело. И вот тогда я поняла, что, ну, вот, значит, все правильно происходит. И четвертый фестиваль — это уже такая маленькая победа, потому что получилось выйти в офлайн, получилось собрать людей и там, и там. И онлайн, и офлайн. Да, и это не было плохо ни там, ни там. Были недочеты организаторские, это уже, наверное, Ну, я того, разумею, что, да. Паглядзіце, як складана нават эфір праз Zoom арганізаваць, затрымаліся на 10 хвілінаў, а тут цэлы фестываль. Да, но Sex Education. Цяпер увогуле складана нават офлайн мерапрыемства, каб не закрылі, правесці, ну, у Беларусі. Было волнительно. Да, ну, мне здаецца, што, канешне, тэму сексуальнай адукацыі можна звязаць з белым і чырвоным колерамі там і гэтак далей, калі задацца мэтай вось так. Паша, ну. А нам пишут комментары: «Важно понимать, для чего нужно секс-образование, цель. И в этом плане важно понимать, что эти знания не только нужны для защиты от болезней, ранних беременностей и насилия. Это намного шире. Секс-образование – это часть реализации прав человека, часть его культуры, познание себя, принятие себя». Ну вось тут важно, что мне здаецца, что грамадства мусіць, ізноў жа, я вот все это кажу, дарасці, да, ну але не на кожным этапе нават у грамадстве для чалавека важнае прыняццё сябе. Вось, напрыклад, узяць сярэднявечча, калі людзі ўвогуле сябе не спазнавалі, не было такой мэты. Пасля пачалося адраджэнне, у цэнтры культуры стаў чалавек, і ў гэтым кірунку грамадства рухаецца далей. Ты хочешь сказать, что зараз новое? У Беларусі, я думаю, что сканчаецца сексуальнае сярэднявечча, калі шчыра. Вось калі мы метафорамі так будзем размаўляць, да. Вось ты задаваў пытанне про рэпрадуктыўную функцыю, і, ну, мне здаецца, что недзе блізка, да, да гэтага. Вось калі ўзяць масы, да, вось там няма ніякай культуры, адно дзіця, другое, трэцяе там і гэтак далей. Просто ўсё неяк само сабой адбываецца, таму что Але гэта не менш натуральна, да? Паша, на дэмаграфічную статыстыку і дэмаграфічны пераход, который ёсць у Беларусі, ён яшчэ не дасягнуў таго. Ты маеш на увазе, что падае насельніцтва? Ну, па-першае, падае, але яно падае не таму, что людзі не нараджаюць дзяцей там сацыяльных нейкіх перакананняў, сацыяльна там эканамічных, а з-за таго, что смертнасць вялікая. Ну, смяротнасць вялікая, адмоўная там, не ведаю, міграцыя. Адмоўная сальда. Мінулым годзе. Нараджальнасць. Ну, а уяві сабе, я нават не ведаю, да, мы ж бачым і шмат нам казалі, і у тым ліку прапагандысцкіх мэтах, што ў заходніх краінах якраз таки нацыя старэе, і гэта якраз таки вынік ізноў жа сексуальнай адукацыі, як мне здаецца, што людзі пачынаюць асэнсавана падыходзіць да таго, калі заводзіць дзяцей, што на першае месца выходзіць кар'ера. Гэта ўсё наступства таго, што чалавек пачынае думаць пра сваё жыццё, аналізаваць яго: лепш цяпер ці пасля. А ўжо вось умовы для того, каб з'явілася дзіця, ёсць, каб яно расло, гадавалася, каб нічога, все ў яго было, да. Вось, але ну і гэта ацэньваецца негатыўна, ў прынцыпе, у той жа прапагандзе. Але тут пытанне у прыярытэтах: калі дзяржаве патрэбны новыя дзеці, яна ацэньвае, атрымліваецца, негатыўна секс-адукацыю. Калі дзяржаве патрэбны шчаслівы чалавек, які рэалізуе сябе, адпаведна, яна секс-адукацыю заахвочвае. Не ведаеце? Мне здаецца, таксама негатыўна можа ацэньваць секс-адукацыю, калі дзяржаве патрэбна, а калі праз секс-адукацыю чалавек становится шчаслівым. Ну, смотря какие дети нужны государству. Если думающие и здоровые, то тогда секс-просвещение нужно. Если нет, то тогда да, вы правы. Мне здаецца, што любой дзяржаве патрэбныя здаровыя дзеці, а Ну, вот. што з хворымі разбірацца пасля. А хворых даражэй партія. Ну, дзякаваць Богу, что тут уже это нават да сярэднявечча было яшчэ. Вось, але я маю на увазе, что вось гэты Sex Education Day — гэта абсалютна прыватная ініцыятыва, як я разумею, мерапрыемства, да якога дзяржава дачынення не мае, і гэта класна. Я думаю, что дзяржава і радая, что яе не турбуюць гэтым чынам. Былі спробы, можа быть, ну, ці з твайго боку, Аліна, контактаў? Ні з чаго, не з дзяржавы? Ці яны да цябе звярталіся, былі такія нейкія у вас перамовы, может быть? Нет, слава богу, нет. Рэзервацыя адукацыі. Что, напрыклад, бы ты могла бы ім прапанаваць? Дык яны не звернуцца, таму что вось у мяне пытанне: калі секс-адукацыя з'явіцца ў школах? Вось у нас ёсць, ну, вот, допустим, фестываль, які наведала 1000 чалавек. У прынцыпе, гэта сведчыць пра вялікую цікавасць, як мне здаецца, грамадства. Таму что ні вялікай рэкламы, ні дзяржаўнай прамоцыі нейкай, да, нічога гэтага няма. Але 1000 чалавек слухае лекцыі пра секс-агрэсію, пра тое, што норма, што не норма, ці можна так падзяляць увогуле тое, што падабаецца людзям, чым ім падабаецца займацца. А далей то что? Вот у школах калі з'явіцца секс-адукацыя? Скажу две вещи. Первая, она касается моего фестиваля и уже, наверное, не фестиваля, а инициативы. Она работает для тех людей, которым больше 18 лет. Потому что с подростками и детьми я пока не берусь для них ни материал какой-то готовить, ни приглашать спикеров, потому что это очень хрупкие создания, и я не могу взять на себя такую большую ответственность. Поэтому проект мой 18+, то есть для тех людей, у которых есть возможность зайти в интернет и почитать информацию. Просто я делаю для них это все в одном месте, и информация разного рода. То есть там, может быть, они что-то хотели на подсознательном уровне узнать, но не понимали сами. И тут хоп, заходят, а это есть. И второй момент — это о том, что образование, сексуальное образование в школах у нас уже есть, но не в том ключе, в каком, наверное, вы спрашивали. То есть это не предмет, это не факультатив, это инициативы, которые добровольно посещают школы, собирают детей и что-то им рассказывают. Я знаю таких инициативы две точно, которые вот уже прям функционируют, прям работают, прям ездят. Недавно даже на Тутбае вышла интервью с девушкой Анастасией, вот она была у меня два раза спикером, вот она как раз этим проектами занимается. И еще есть один проект, тоже вот должен как раз был спикер быть Максим Подоляк у меня на четвертом фестивале. Вот он в такой же инициативе тоже задействован. И вот, насколько я знаю, сейчас на Social Weekend еще одна инициатива тоже именно по работе с детьми и подростками продвигает себя. Поэтому, по-моему, у нас уже это есть. Другое дело, что это такие точечные очаги, которые, я надеюсь, разрастутся в что-то большое и серьезное. Я думаў, што калі вы распавядаеце пра тое, што сексуальная адукацыя ў школах ёсць, вы скажаце пра іншае. Гэта пра тое, што подлеткі самі знаходзяць самі, да, самі адукуюцца як бы з тых крыніцаў, які ім дасяжныя. Но насамрэч вось не памятаю, якая кампанія, але зняла гэты славуты серыял, які называется Sex Education. Там якраз пра тое, што у амерыканскім каледжы подлетак, маці якога прафесійна працуе, значыцца, прафесійны сексолог, ён таму шмат ведае пра гэтыя тэмы, у прынцыпе, ведае правільных рэчаў, і ён пачынае кансультаваць сваіх там сяброў і ворагаў, і ўсіх астатніх. Шмат драмы там праз гэта. Ну і мне здаецца, што это правильно. Можна сказаць, нельга сказаць, што сексуальнай адукацыі няма ўвогуле. Все роўна нейкім чынам людзі веды пра секс атрымліваюць. Пытанне якім? Пытанне таксама для мяне, канешне, чаму дзяржава не хоча нейкім чынам цэнтралізавана гэта увесці, і спецкурсы пра секс, яны разглядаюцца толькі ў кантэксце інстытут здаровай сям'і, нешта такое было, да, некалькі гадоў таму. Ну і нейкім чынам цэнтралізавана ў школы ходзяць сілавікі, у школы ходзяць святары. То бок вот гэта трэба, да, нейкім чынам наладзіць. Вот без гэтага ніяк як бы, да. А дзе тое, ад чаго залежыць будучыня беларускай нацыі фактычна, дзе інфармацыя пра тое, як працягваць свой род правильно, да, фактычна пра тое, як беларусам выжываць як народу у гэтым свеце, тое, што дапаможа? Ну, відаць, Бог дапаможа, а там далей як. Я, можно, один, да, прыклад приведу? Да. Нам рассказывали на геаграфічным факультэце, здаецца, что у сярэдзіне 20 стагоддзя у Індыі нейкі, напэўна, брытанскія місіянеры ці хто прыязджалі туды, каб вучыць індусаў карыстацца начэпнікамі дзеля рэгуляцыі, так разумею, нараджальнасці. Але ну, то бок яны прыйшлі там у школы, у, не ведаю, яшчэ установы і показывалі, як там апранаць начэпнік на банан. Вось і так. Что адбылося праз 9 месяцаў? Гэта вучоба атрымала адваротны эффект: нараджальнасць не то что зменшылася, наадварот, павялічваецца, потому что вось это індусы. Значит, Праходзілі ставілі дадому, банан а, себе. Да, апраналі на банан. На банан. Да, і, і як бы, нормально, думалі, всё, што мы абароненыя. кантрацэпцыя працуе менавіта такім чынам. Як я Так вось, я хочу здагадаўся. спытаць, ці можа бы Sex Education Day на беларускае грамадства аказаць нейкі адваротны эфект? У сэнсе? Ну, у сэнсе не той, что там асвета, адукацыя, а вось наадварот, это стане нейкім, ну, прыкладам, я не ведаю, разбэшчанасці нейкай, ну, нешта такое. Я получила такие комментарии на свой фестиваль. Если там зайти, то можно почитать. Спасибо, что записали фестиваль. У нас будет доказательство, когда Следственный комитет будет вами разбираться. Бо гэта накшталт: чаму вы вучыце людзей? Да, вот Типа, это да? про эту ситуацию. Ну, то есть, смотря кто как на фестиваль будет смотреть, если люди будут смотреть так, как я, то, скорее всего, он их чему-то научит. Но есть и другие люди, для которых фестиваль — это не про хорошее, это вот про то, что ты рассказываешь. А пра іншых людзей вось, которые атрымалі веды, але ну, не ведаю, не могуць іх такім чынам правильно прымяніць. Так а я за других людей ответить не могу. Другие люди, они же сами по себе будут ориентироваться. Они будут Вось, может быть, нейкія, ну, не ведаю, прыклады ўжо, все ж таки чатыры фестивалі прыйшло. Чтобы как-то кто-то неправильно Да, ну, как- сказал, вот я тут паслухаў лекцыю псіхолага про, не ведаю, про сексуальную агрэсію, але у мяне не атрымліваецца нешта, вось я, здаецца, маць частку вывучыў, але прымяніць это не могу. Так не атрымліваецца, это про то, что человеку, значит, нужно еще пробовать, чтобы получилось, или прекратить, но это же не про негативный эффект. Ну, если он от того, что у него не получается, начнет злиться, то это все равно о нем говорит, а не про фестиваль. Мне здаецца, мы нават крыху ўжо пра гэта паразмаўлялі ў кантэксце Ну, да. таго, хто такія беларусы і як яны сексуальную тэму ўвогуле ладзяць у сваім жыцці. Калі для чалавека Sex Education Day з'явіцца нагодай, каб нешта змяніць, але нешта не атрымаецца, ну, значыць, трэба ісці далей. Гэта ж, ну, умоўна бясконцы шлях, як бы, і прычым чым хутчэй чалавек зразумее, што ёсць нейкія перспектывы, калі там рабіць нешта не так, а інакш. Вось на чацвёртым Sex Education Day падымалася тэма сексуальнай нормы, напрыклад, петынга і мастурбацыі, да? Да, Гэта да. таксама секс ці гэта секс, ці гэта не секс і Гэта не секс, вычварэнства. да? Вось, ну і адпаведна хто-небудзь можа змяніць сваё стаўленне, а падабаецца, не падабаецца, ну, гэта ж уже такая густаўшчына. Ну, да. Вось, не падабаецца, давай далей. Акрамя петынга і мастурбацыі яшчэ ёсць шмат цікавых рэчаў, пра якія можна падаць заяву ў следчы камітэт. Вось, ну, не ведаю, канешне, мне цяпер крыху смешна, да, что следчыя прыйдуць і пачнуць раскапываць: а вот что вы рассказывали, а вот это вот, да, а, фу, типа такое. Вось, но, конечно, будзе не смешна, а по наших часах то всякое можа быть. Так, сябры, насамрэч прыйшло крыху пытанняў, але у нас ужо не зусім-то засталося шмат часу на тое, каб на іх адказваць. Ну, пачалася на ютубе невялікая дыскусія пра секс і секс. Вось, кажуць, что это як рэп і леп. Ну, в прынцыпе, як для каго. Бачце, калі дыскусія ідзе, значыць, мы ўжо на правільным шляху. шляху рухаемся, правильным накірунку. У Беларусі разбэшчанасці няма, пішуць нам. Это мудрая думка, я б не Асабліва скідаў яе. пасля праваслаўнага свята. Да, был на приватном мастер-классе, пишет один человек, заметил, что докладчику совсем не задавали серьезных вопросов. Мне кажется, что за юмором прячется боязнь вопросов, но увогуле гумар — гэта такая вельмі магутная абарончая зброя. Про гэта, ў прынцыпе, напісаныя тамы кніг, нават і Умберта Эка пра сярэднявечча пісаў, якое мы шмат разоў закраналі. Ну, не заўжды, але ў прынцыпе і заўжды. Але мне здаецца, нават калі праз хіхі-хаха атрымліваецца што-небудзь істотнае і сур'ёзнае давесці чалавеку, то чаму б не? Можно подробнее о сложностях подачи секс-образования в Беларуси? В интервью сексолога Зоя Пришивалка упоминала, что есть много ограничений. Мне здаецца, что мы крыху паразмаўлялі про Мне гэта. кажется. Да? Ну, Про вось, гэта вы даведаецеся Пра на гэта. пятым. Sex Education Day, ён все ж таки для людзей, якія 18+, якія ўжо самі несуць адказнасць за сваё жыццё і здароўе. Як кажуць, не спрабуйце паўтарыць гэта дома. у сваім жыцці. Да, вось, все толькі для дэманстрацыі тут. Аліна, дзякуй, што завіталі до нас. Будзе пяты Sex Education Day? Ад чаго гэта залежыць? Может, будет пятый, но не day, а есть вообще идея сделать, ну, поиграть немножко со словами, сделать не day, а night, ночь. А, night. Я думал, week, і думаў сказаць, што вы пераацэньваеце Вывучаць вось беларусаў. тут вось, Аліна, я параю вам вывучаць беларускае заканадаўства наконт вось всех этих Ой, ну ладно, ноччу можна праводзіць мерапрыемства. Вы же не таксама. Да, я же не рассказываю, Ну, что там будет. Ну вот тут пытанне, мне здаецца, як это расценят люди. Ну, Sex Education Night. Мне здаецца, што вельмі слушная заўвага, і ноч і секс, яны як бы стаяць Хотя это бліжэй. круто, это мне падабаецца. То бок апгрейд бренда такі. Это уже больше будет про культуру, а не про лекции, про образование. Просто у меня была ситуация, когда я делала первый фестиваль, я просила кого-то, ну и друзей, просила блогеров рассказывать о фестивале в историях и репостить афишу. И я помню, обратилась к одному изданию, оно мне ну, оно занимается культурой, мероприятиями, которые с культурой связаны. Попросила о репосте, и они мне сказали, что секс — это не про культуру. И, ну, это такой вызов, наверное, мне был. И у меня даже на четвертом фестивале последнюю лекцию рассказывала очень классная женщина Мариана Суховей, это искусствовед. Просто лекция была, я бы сказала, просто про искусство. Жаночыя вобразы у мастацтве, так? Нешта такое там было. Ну, як выкладчык культуралогіі я могу сказаць, што ўсё гэта пра культуру, і тым больш Шах и мат, карацей. Да, шах і мат, просто не ўсё пра мастацтва, ёсць просто звужаны такі погляд на культуру. Вось, ну але культура сексуальных адносінаў — гэта тое, без чаго, мне здаецца, шчаслівым у цяперашнім свеце, калі цябе цягнуць то ў адзін бок, то ў другі, калі табе даводзіць правільна гэта, неправільна гэта, калі адны кажуць: «Думай», другія кажуць: «Не думай», без культуры тут абсалютна ніяк. Таму Sex Education Day ці Sex Education Night — гэта справа патрэбная. Будзем чакаць пятага фестывалю. Я думаю, что по гэтых маіх словах усе ўжо зразумелі, што час нам развітвацца. Гэта была «Культурная сядзіба» нумар 64, прыйшла па зуме. Алексей Сапрыкін быў з намі на сувязі. Дзякуй, Алексей. Дзякуй, Павел, дзякуй нашай сённяшняй цудоўнай Дзякуй. госці. Аліна Сельвесюк была з намі на сувязі. Калі ўсё будзе добра, пачуемся ў наступны панядзелак і пагаворым пра яшчэ што-небудзь, звязанае з культурай. Да пабачэння. До свидания. Пакуль.